Здравствуйте, с вами Нестерович Екатерина, и это новости in Poland. Это наш 25-й выпуск, и он будет необычный, посвященный Международному дню родного языка. Сегодняшние новости вы услышите на моем родном белорусском языке. У гэтым выпуску вы доведаетесь. У Польши людей готовы вакцинавать нават дома. Чи у Польши шалик и пластиковый козырок уже не допомогут позбегнуть ношение маски? У Польши украинец фуры заехал у вузкие улицы центра города и пошкодил несколько машин. Громадяне Беларуси – лидеры у отримания статуса беженца у Польши. А зараз больше подробязно. Міністр аховы здароўя можа неўзабаве выдаць пастанову об абавязку насіць так званыя медыцынскія маскі ў грамадскіх месцах у Польшчы, заявіў галоўны саветнік прэм'ер-міністра па пытаннях медыцыны прафесар Анджэй Хорбан. Аналагічны загад дзейнічае ў Нямеччыне ўжо некалькі тыдняў. У Польшчы яшчэ можна прыкрываць рот і нос любым спосабам, напрыклад, шалікам. Пасля ўвядзення новых правілаў выкарыстанне пластыковых масак таксама можа быць забаронена. Справа ў тым, каб выкарыстоўваць прыстойныя маскі. Прынамсі, так званыя хірургічныя маскі, не кажучы ўжо пра гэтыя маскі з фільтрамі, заявіў прафесар Хорбан у эфіры аднаго з польскіх дзяржаўных тэлеканалаў. Вы павінны выкінуць усе гэтыя псеўдаабароны ў смецевае вядро, забыцца пра іх, сказаў Хорбан. У суботу раніцай па радыё Z міністр аховы здароўя Адам Надзельскі заявіў, што гэта толькі рэкамендацыя, а не абавязак. Афіцыйнае рашэнне яшчэ не з'явілася. Адкуль прыйшло жа гэта рашэнне? У сувязі з павелічэннем колькасці выпадкаў так званай брытанскай мутацыі каранавіруса ў Польшчы. Распаўсюджваецца нашмат хутчэй і прасцей. На думку лекараў, звычайная маска альбо пластыкавая могуць не забараніць ад заражання такім вірусам. 16 лютага у контах Врацлаўскіх адбылася незвычайная сітуацыя. Грамадзянін Украіны замест голасу розума слухаў голас навігацыі. Пашкоджаныя аўтамабілі, пашкоджаны нядаўна адрамантаваны будынак і цалкам перакрытая вузкая вулачка на рыначнай плошчы – баланс памылкі кіроўцы грузавіка. 60-гадовы грамадзянін Украіны, які працуе ў польскай кампаніі, выехаў на вельмі вузкую вуліцу, якая вядзе прама да рынкавай плошчы. Прыслухоўваючыся да навігацыйных падказак, ён прапусціў дарожны знак, які стаіць прама перад уваходам, у якім гаварылася, што ўезд аўтамабіля вагай больш за 2,5 тонн забаронены. Спрабуючы выбрацца з бяды, кіроўца грузавіка пашкодзіў некалькі прыпаркованых на вуліцы аўтамабіляў. Кіроўца таксама пашкодзіў нядаўна адрамантаваны будынак, спрабуючы выехаць адтуль. Далейшы лёс няшчаснага кіроўцы знаходзіцца ў руках паліцыі конт Врацлаўскіх. У мінулым годзе колькасць пададзеных у краінах ЕС плюс заяў о прадастаўленні статусу бежанца упала да самага нізкага ўзроўню з 2013 года. Больш чым 450 тысяч чалавек звярнуліся па міжнародную абарону, на 31% менш, чым у 2019 годзе. Па дадзеных Еўрапейскага офіса падтрымкі прытулку, амаль 1/3 вынесеных рашэнняў былі станоўчымі. Памяншэнне колькасці пададзеных заявак у асноўным звязана з пандэміяй каронавіруса і абмежаваннямі на паездкі, увядзёнымі ў многіх краінах. Асабліва гэта тычылася заяўнікаў з краін, якія маюць права на безвізавы рэжым. На 36% менш выпадкаў у параўнанні з 2019 годам.
Дадзеныя ўпраўлення па справах замежнікаў паказваюць, што ў мінулым годзе заяў аб міжнароднай абароне ў Польшчы падалі больш 2,5 тысячы чалавек. У пяцёрку найбольш прадстаўленых краін паходжання замежнікаў увайшлі Расія, Беларусь, Украіна, Афганістан і Таджыкістан. У 2020 годзе краіны ЕС+ выдаткавалі крыху больш за 520 тысяч даляраў на прадастаўленне рашэння аб міжнароднай абароне. У Польшчы людзей гатовы вакцынаваць нават дома. НФЗ запускае мабільныя пункты вакцынацыі для тых, хто не можа самастойна прыйсці да стацыянарнага пункта. Дзяржаўны фонд здароўя інфармуе аб запуску па ўсёй тэрыторыі Польшчы больш за 100 мабільных груп для вакцынацыі насельніцтва ў хатніх умовах. Іх прызначэнне – увядзенне прэпарата для асоб, якія па стане здароўя самастойна не могуць дабрацца да стацыянарнага пункта. Гэта так званыя ляжачыя пацыенты. Для замовы вакцынацыі дома неабходна связацца са сваім пунктам прадастаўлення первічнай медыцынскай дапамогі. Пасля ўвядзення вакцыны мабільная група не менш чым 15 хвілін будзе назіраць за пацыентам, ці не паўстане ў яго пабочных эфектаў ад вакцыны, інфармуе НФЗ. Мовы адыгрываюць найважную ролю для забеспячэння самабытнасці чалавека і груп людзей і іх мірнага суіснавання. Яны служаць адным з стратэгічных фактараў прагрэсу ў дасягненні ўстойлівага развіцця і гарманічных узаемаадносін паміж глабальнымі і мясцовымі умовамі. Толькі усебокавае прыняцце шматмоўя дасць усім мовам магчымасць здабыць сваё месца ў свеце, ахоўленым працэсамі глабалізацыі. Сёння ў свеце існее каля 6 тысяч моў, і 43% з іх знаходзяцца пад пагрозай знікнення. Толькі некалькі сотняў моў адыгрываюць бачную ролю ў сістэмах адукацыі і дзяржаўнай сферы, і менш за 100 моў выкарыстоўваюцца ў свеце лічбавых тэхналогій. Шматмоўнае і шматкультурнае грамадства існеюць дзякуючы сваім мовам, якія перадаюць і захоўваюць традыцыйныя веды і культуры на ўстойлівай аснове. Міжнародны дзень роднай мовы, заснаваны рашэннем 30-й сесіі Генеральнай канферэнцыі ЮНЕСКА ў лістападзе 1999 года і азначаецца 21 лютага з 2000 года штогод з мэтай абароны моўнай і культурнай разнастайнасці. Беларуская мова – дзяржаўная мова Рэспублікі Беларусь нароўні з рускай, дапаможная мова некаторых муніцыпалетаў Польшчы. Беларуская мова мае статус дапаможнай мовы нароўні з афіцыйным польскім у 5 гмінах на паўсёдным усходзе падляшскага ваяводства. Неважна, з якой мы краіны, на якой мове гаворым і як выглядаем. Усе мы людзі і усе мы аднолькавыя. Давайце проста паважаць адзін аднаго. Гэтаму свету трэба больш дабра, і толькі мы можам яго стварыць. Гэта былі ўсе навіны тыдня. Глядзіце нас кожную сераду, каб быць у курсе актуальных падзей. Усяго вам добрага, да хуткіх сустрэч!